Вітаю спадарства, з вами канал Аба, рубрика літаратура і кава. І сёння у нас сустрэча беларусаў ЗША з беларускай пісьменніцай, паэткай, перакладчыцай Ганнай Комар. Вітаем, Ганна. Прывітанне ўсім. Вельмі рады вас пабачыць, удзячная, што вы да нас далучыліся. Для тых, хто ўпершыню далучыўся ці глядзіць гэтае відэа, нашыя сустрэчы праходзяць кожны месяц з рознымі паэтамі, паэткамі, пісьменнікамі, пісьменніцамі. Так што далучайцеся і слухайце. Наша звычайнае пытанне заўсёды, наша рубрыка называецца літаратура і кава, таму што кава такі каламбур з Аба. Вось. А скажыце вы, Ганна, вы любіце больш каву, гарбату? Я люблю гарбату з малаком. Я вельмі абрытанілася. Я люблю чорны чай, альбо вось гэты індыйскі чай, альбо з кардамонам і з малачком. Скажыце, Ганна, дзе вы жывеце, чым вы зараз займаецеся? Як выглядае вашы дні зараз творчыя? Я жыву ў Лондоне з верасня 21-го году. Прыехала сюды ў магістратуру вучыцца на creative writing, так, на прыгожае пісьменства па стыпендыі Чыўнінг. І калі зразумела, што вяртацца дадому не вельмі добрая ідэя ў маім выпадку, я паступіла ў дактарантуру і пішу PhD у Брайтонскім універсітэце, але ўсё адно жыву ў Лондоне. Вось, доктарская мая была такім спантанным рашэннем, але я вельмі рада, што я яго прыняла, таму што я ўсё адно працягваю пісаць пра Беларусь, і мне здаецца, пра гэта мала пішуць, пра тое, што я пішу ці з такога, прынамсі, з такой перспектывы. Моя тэма — гэта як мы з дапамогай паэзіі можам распавесці пра жаночы беларускі досвед гендэрнага гвалту і патрыархату, але насамрэч найбольш я фокусіруюся на хатнім і дзяржаўным гвалце, і ў тым ліку на тым, як яны падобны. І я пішу праз гэта такі аўтаэтнаграфічны падыход, то бок я выкарыстоўваю асабісты і сямейны свой досвед як такі адпраўны пункт, каб распавесці пра наш больш такі шырокі досвед. Вось. І так, збольшага, гэта тое, што я пішу цяпер. Я амаль не пішу вершы. Выдала нядаўна кнігу прозы дакументальнай. Вершы не пішуцца, але PhD пішуцца, і гэта, в прынцыпе, добра. У мяне там шмат свабоды. Там таксама мусіць быць вершы, бо яна такая практычна накіраваная. Але я ўжо бачу, якую кніжку можна будзе зрабіць з гэтай дысертацыі. 2 кніжкі, адну на англійскай, адну на беларускай. І што гэта будзе такая эклектычная кніга, то бок я ад чыста паэзіі паступова адыходжу, і адышла ўжо, напэўна, і мне цікава ўвогуле змешваць, бо звычайна ў кніжках не змешваюцца, так? Гэта альбо толькі паэзія, альбо толькі проза там. А мне вось вельмі цікава, я ўжо бачыла тут такія прыклады, знайшла гэтых кніг, которые паэзія, проза, і ўсё гэта так цікава разам суіснуе. Вось, мне здаецца, гэта можа быць нейкі новы для мяне фармат. Дзякуй. Мы спрасілі пра сучаснае, а мне заўсёды цікава пра мінулае таксама. Вось гэты шлях да вашай творчасці. Я вось сабе набыла нядаўна, не так нядаўна, ў мінулым годзе, Стівена Кінга «On Writing», і я ўсё ніяк не магу яе дачытаць, бо нешта зашмат у мяне тут усяго. Па мне вельмі цікава гэты шлях. Ці можаце вы распавесці, калі вы зразумелі, што вось ваша творчасць павінна быць у паэзіі, у пісьменстве, як з дзяцінства самага было? Ці быў нейкі момант, які вы сказалі: «Усё, пасля гэтага я пісьменніца»? Пішу я з 13 гадоў. Напэўна, ў гэтым узросце шмат хто пачынае пісаць, і ў пэўны момант шмат хто кідае, як я зразумела з размовы з людзьмі рознымі. Я памятаю гэты момант, памятаю свой першы верш, шкада, што ён не захаваўся, вельмі цікава было б яго прачытаць. Ён быў прысвечаны сяброўцы, што мне здаецца таксама, бо я ведаю, што пачынаць вельмі часта з кахання, такога нечага. Вось, у мяне было сяброўцы, я памятаю, гэта першае натхненне, гэта, канешне, ні з чым не параўнальнае пачуццё, па якім я цяпер сумую, бо яна даўно мяне не наведвала. Вось, і, канешне, я пісала для сябе доўга гэты верш, я пісала на расейскай мове, бо я вырасла ў расейскамоўнай сям'і, ў расейскамоўным асяродку.
і толькі ўжо гадоў, напэўна, 23 мне было, я тады свядома перайшла на беларускую мову. Вось. Ну, падлеткавыя вершы пісала пра адзіноту шмат. Такія яны былі цяжкія вельмі, вельмі шмат самоты, некай бездапаможнасці, што было звязана з сямейнай маёй гісторыяй, што адбывалася ў сям'і. Я забыла ваше пытанне. Я вось так пачынаю часам гаварыць, і мяне кудысьці заносіць. Было І все такая, а што ж мяне запыталі? ці было можа штосьці, што паўплывала на вашу творчасць? Ну ведаеце, вось вы пісалі вершы і разумелі вы, што гэта добрыя вершы, бо часам падлеткі яны ж не ўпэўненыя, яны не разумеюць, што я пішу, і вось як вы казалі, хтосьці кідае. Ці быў нейкі момант, калі вы зразумелі, што гэта трэба ў прафесію зрабіць, можа штосьці паўплывала? Я, конечно ж, ну як ты падлетка можна зразумець? Падлеткі ж іх звычайна яшчэ нікому не паказваюць, тому што ну, гэта настолькі асабістае. Мы таму і пішам, што мы пішам звычайна часта пра тое глыбіннае, пра што ты нікому і сказаць нават не можаш, і бывае нават самым блізкім не можаш сказаць. І таму мы пішам. Але мне была блізкая сяброўка ў старэйшай ужо школе, і вось яна мне казала, мы тады пісалі іх рукамі, шытачку, бо яшчэ, мне здаецца, кампутарам мяне можа не было. Яна іх все перапісвала да сябе ў шытачак і прымушала мяне падпісваць кожны. І казала, аднойчы ты станеш знакамітай, і я іх тыпу задорага прадам. І я, конечно, смеялася і казала, якая лухта, конечно ж, я ніколі не стану знакамітай. І памятаю, што мне было гадоў, можа, 16, і мой сябра, ён быў на некалькі гадоў старэйшы, там быў прадпрымальнікам, гэта ўсё яшчэ Барановічах было, дзе я вырасла. І ён запытаў мне, кім ты хочаш быць? Я кажу, хочу быць паэткай. Ён такі, не, гэтым ты на жыццё не заробіш. Я такая, кажу, ну, ты перакладчыца. Ён такі, ну, нармальна. Вось, то бок, такія нейкія рэчы. І я доўга супраціўлялася, калі ўжо пасталела, і азначыла сябе, напэўна, назвала паэткай, можа, калі першая кніжка выходзіла, ці каля таго часу, бо мне здаецца, вельмі важна вось гэта валідацыя вонкавая, калі цябе пачынаюць друкаваць, калі цябе пачынаюць некая выходзіць, можа быць, крытыка, ну, крытычныя нейкія там артыкулы, так, не абавязкова пры гэтым яны негатыўныя. Неяк адзначаюць, што вось такая, запрашаюць выступаць, што ўсё са мной пачало адбывацца дзесьці у годзе, якім там 2015, мне здаецца, такая, як вось я перайшла на беларускую мову, некаторы час заняло паміж такі перыяд, калі я не магла ўжо пісаць на расейскай і яшчэ не магла нармальна пісаць на беларускай, адаптацыя такая, і пасля вось яно так закруцілася, і з часам я думаю, што гэта вось вонкавая менавіта валідацыя і прыняцце, і прызнанне мне дапамаглі назваць сябе паэткай. Але прафесійна, мне здаецца, што я вось прафесійна вырашыла гэтым займацца годзе ў 19. Так вось вырашыла, што ўсё, значыцца, я зараз знаходжу, я сышла з працы, я ў маркетынгу працавала, я знайшла на палову стаўкі працы на нейкія супер мінімальныя грошы, проста я не ведаю, як я ўвогуле на гэты заробак жыла. Это типу заплаціць за кватэру і пакушаць, і на транспарт. Вось, але я вырашыла, што вось все, я, значыць, буду пісаць, таму што хачу распавесці гэтыя гісторыі. І таму я і паступіла, калі ты вучышся ўжо, то ўжо гэта нейкім, ну, неяк прасцей тады сказаць, я прафесійна займаюся літаратурай, так? І вось гэта неяк так адбывалася. Так, Мікіта, ты трымаў руку, у цябе яшчэ ёсць пытанне? Не, тады сябры падымайце рукі, пішыце ў чаціку, нагадваю пра пытанне. А вы можаце расказаць вось пра гэты пераход на беларускую мову? Зараз ізноў гэта актуальная тэма, шмат людзей пераходзіць. Якая была матывацыя ў вас? Я заўжды хацела. Так, я так любіла, хаця большасць там і кніг, якія я чытала, былі расейскамоўныя і расейская літаратура, то бок у мяне дома амаль не было беларускамоўных нават кніг. Я не ведаю, адкуль гэта ўсё ўзялася. Можа, я думаю, што гэта генетычная памяць, бо мне здаецца, я такая беларуска, проста не ведаю, якім калене, хаця там генетычны тэст всякае паказаў. Але вось мне хацелася са школы, я нават спрабавала, на што мне сяброўкі, як, напэўна, з усімі намі гэта бывала, сказалі, боже, лепш не спрабуй нават, ты жудасны, у цябе акцэнт.
і ва ўніверсітэце, мне здаецца, я спрабавала, і тое самае прыклады нават памятаю, мой партнёр мне сказаў, калі мы ў грамадскім транспарце ехалі, я пачала размаўляць па-беларуску, ён сказаў мне: можешь, пожалуйста, не говорить здесь сейчас, вот. Ну, то бок такія каментарыны былі. Але насамрэч праблема была, што не было асяродку. Ну, то бок з кім увогуле гаварыць, так? І я ў 2013 годзе прыйшла ў беларускі калегіум, калі, можа, хто ведае, гэта такая была адукацыйная, нефармальная адукацыйная платформа. З 90 ці 91 года яна вось працавала, і там было аддзяленне філасофіі і літаратуры, там выкладаў Валенціна Кудовіч, і да нас прыходзілі, ну, і Галіна Дубянецкая, яны такі курыравалі гэта, і прыходзілі розныя крутыя паэты, паэткі, там пісьменнікі, пісьменніцы, і гэта быў такі цэлы сусвет, пра які я не здагадвалася, як і многія з нас, так, напэўна, са школы ты гэтую паэзію ведаеш і не ведаеш, што адбываецца цяпер. Але і там адбыўся гэты пераход, бо многа людзей там былі беларускамоўныя, і ўсё выкладанне вялося па-беларуску. І я памятаю, гэта было вельмі плаўна і арганічна. Спачатку мы размаўлялі толькі на занятках паміж сабой па-беларуску. Пасля ты выходзіш і да метро ідзёш і на расейскай размаўляеш. Пасля паціху мы так ужо да метро па-беларуску, я прынамсі. Пасля ўжо там дзесьці стала спрабаваць, памятаю, цэнтральнай кнігарні некае штосьці прысылаць па-беларуску, і мне па-беларуску нават адказалі. Я падумала, гэта поспех, трэба працягваць. Вось, ну і пісала ясна па-беларуску. Так вось паступова яно адбылося, але ніколі, ну то бок вось у 14-м, лічыце, годзе я, напэўна, ўжо такая была, я пісала ўсё толькі па-беларуску, але да 20-го года все адно не было настолькі комфортна гаварыць кожны дзень у ўсіх проста грамадскіх любых месцах у Беларусі па-беларуску, вось, все адно было складана. Так, у нас уже ёсць пытанне у чаціку ад Юлі. Цікавыя прыклады аўтараў фармату аб'яднання паэзіі і прозы. Я зараз пішу ў такім фармаце, але не знайшла прыкладаў. Вось я аддала гэтую кніжку, але калі, Юля, так, калі вы хочаце, я магу, можна са мной неяк звязацца, магу тут email ці штосьці напісаць свой. І я назову, прынамсі, адзін прыклад, дзе такое ёсць. Вы можете, у нас у Фейсбуку быў івент, і там можна каментары пакідаць, можна ў каментарах, мы потым гэтую можам прыклад і ў спасылку пад відэа, калі выкладзем, даць. Дзякую. Добра. Мікіта? Ты штосьці шукаеш, Мікіта, як атам'юціцца? Все, знайшоў, у меня зум быў. Вось цікавы прыклад. Вы сказалі, што пераходзіце неяк так для сябе ад паэзіі на прозу. Здаецца, вось што для вас как бы давала паэзія магчымасць, і што для вас цяпер проза дае? Вось чаму гэты пераход, як вы думаеце, атрымліваецца? Ну так, ён таксама натуральна атрымліваецца. Гэтую дакументальную кнігу я напісала, таму што, хаця паэзія гэта такі вельмі форма, якая якраз таки можа распавесці пра шырокі велізарны досвед у вельмі такой скампрэсаванай форме. Але мне здалося, я як адчула унутрана інтуітыўна, што вось мне не хапае больш паэзіі. Бо насамрэч шмат якія рэчы людзям трэба, аказваецца, тлумачыць. І у тым ліку тлумачыць кантэкст, напрыклад, нашых падзеяў. Паэзія для мяне асабіста, яна дапамагала эмацыйны досвед хутчэй перапрацоўваць, так? Але, ну, вось не ведаю, страціла некую сваю актуальнасць. Можа быць, псіхатэрапія стала больш мне дапамагаць, больш дзейнай з перапрацоўкай эмацыйнага досведу. Я не ведаю. Але проста вось мне стала цеснавата чамусьці ў ёй. І захацелася гэтую нон-фікшн кнігу напісаць, дакументальную гэту прозу. І мне здаецца, і вось цяпер я пішу, вось калі я ў англамоўнай краіне жыву, шмат трэба тлумачыць. Часам запытаць пра Беларусі, я не ведаю, адкуль пачаць.
І я нават да верша звычайна раблю падводкі. Таму што тое, што для нас відавочна, там калі я прачытаю якісьці верш 2020 года, для нас хутчэй за ўсё большасць рэчаў там будуць відавочнымі. А для людзей па-за кантэкстам не. І для мяне важна некую такую, гэта так пафасна гучыць, але адукацыйную працу таксама рабіць. І мне здаецца, што вось проза, асабліва нон-фікшн, з гэтым неяк лепш спраўляецца. Гэта я ўжо рацыяналізую пастфактум, а прыйшло яно, канешне, натуральна, таму што там проза гэта кніжка называецца «Калі я выйду на волю», і яна была напісаная, яна складаецца з дзённікавых запісаў, якія я рабіла, калі была на сутках, так? То бок гэта быў дзённік, і дзённік быў не ў вершах, дзённік быў у прозе, в такіх проста нататках. І пасля я інтэрв'юравала людзей. То бок яно так вельмі натуральна прыйшло. Дякую. Мікіта, ёсць яшчэ пытанне, ці адказалі на тваё? Адказалі, но я потым яшчэ запытаю. Вось Юля пытаецца, ці пісалі вершы на ангельскай таксама? А я дадам, у мяне якраз было ў тэму пытання, пра мовы, на якіх вы пішаце, і таксама вы займаецесь перакладамі, на якія мовы вы ці з якіх моў вы перакладаеце? Так, я большасць свайго жыцця папісала па-беларуску, у мяне ёсць, напэўна, 3 вершы, за якія мне не сорамна, якія напісаны на ангельскай мове, першапачаткова. А так я ўвогуле большасць вершаў сваіх перакладаю з беларускай на англійскую. Так, і так вось апошняя паэтычная кніга «Report», яна ёсць там беларуская і англійская. На расійскай я не пішу, і нават, шчыра кажучы, не магу чытаць кнігі. Не ведаю, у мяне нейкі блок, даўно вельмі. А на англійскай я адзін верш напісала «I hear Ukraine», да, гэта калі ўварванне адбылося, і мне трэба было в універсітэце, у нас быў курс паэзіі, і я там на курс перастала хадзіць, таму што это было проста бессэнсоўна, я хадзіла на дэманстрацыі. Але верш все адно трэба было здаць. Там штосьці было пра гукі гораду. Тэма такая была. І гэта я праз гэтыя гукі Лондона як бы напісала пра тое, што адбываецца ва ўкраіне, так? Гэта першыя дні гэтай вайны. Вось, паколькі мне гэта трэба было здаць, то я пісала адразу на англійскай мове. І яшчэ два добрыя такія вершы на англійскай адразу напісала, таму што тут ёсць такі еўрапейскі European Poetry Festival. І вельмі цікавы фармат калабарацыі, то бок запрашаюць заўжды парамі паэтаў-паэтак. То бок, і вось мяне некалькі гадоў, 2 гады таму запрасілі разам з латышскай паэткай. Нам трэба было разам напісаць верш. Просто вось прыдумаць, напісаць і выступіць з ім. І, канешне, што ён адразу пісаўся на англійскай мове. І я працягваю удзельнічаць в гэтым фестывалі, і таму вершы зноў жа пішу на англійскай. І гэта так дзіўна перакладаць з англійскай на беларускую мне прасцей, чым з беларускай... Не, я заблыталася. Да, з беларускай на ангельскую, здаецца, прасцей свае вершы перакладаць, чым з ангельскай на беларускую. Таму што раптам гэтыя ўсе канструкцыі робяцца такімі грувасткімі, і я не магу ўжо зразумець, як гэта лепш сказаць па-беларуску. Мяне гэта па-іншаму неяк гэта гучыць. Вось, так што такое. А свае вершы, я ведаю, што ёсць розныя меркаванні на самапераклад, на аўтапераклад. Многія лічаць, што гэта складаней перакладаць сябе, уласна. А для мяне прасцей, чым хтосьці мяне перакладаў, таму што я ж ведаю, што я пісала, а часам насамрэч я ў працэсе перакладу такі разумею, што ж я ўвогуле хацела сказаць, што я насамрэч напісала. І гэта суперкаштоўна. Вось, і мне складана даверыць камусьці перакладаць. Хаця на іншыя мовы, вось мовы, якіх я не ведаю, я спакойна адпускаю перакладаць, калі ласка, перш жыве сваім уласным жыццём. Птушачка гэтая вылецела з гнездзечка і цяпер вольная. Але тыя мовы, якія я разумею, пачынаецца трошкі, можа быць, кантраляваць, так, а што там, а як, і мне тады прасцей самой перакладаць. Я трошкі перакладала з украінскай таксама на англійскую. Ёсць такі праект Free All Words. Гэта
пісьменніцкага саюзу ці штосьці такое, ці перакладчыцкага, не памятаю. І вось там яны перакладаюць беларускую і украінскую паэзію на розныя мовы. Паэзію, ну вось апошніх гэтых гадоў, так, актуальную такую. І мы працуем пары з маім сябрам носьбітам мовы ангельцам Джонам Фарденам. Я раблю падрадкоўнікі, а ён пасля альбо рэдагуе, альбо там гэта перакладае ў рыфму, калі ён рыфмуецца, бо я не рыфмую ні ў беларускай, ні ў ангельскай. Дякую. Так, у нас, я ведаю, Надзея кідала спасылку ў чат, дзе можна пачытаць вершы Ганны, яе сайт. Можа, Надзейка кінь яшчэ раз, каб людзі паглядзелі, калі ўзгадалі. Таксама Маша ў чаціку просіць пачытаць вершы. Мы пачытаем, я думаю, напрыканцы, пасля пытанняў. І пытання ў Галіны. Я там почула, что вы почали писать на какой мове? На российской мове? У меня такое самое есть, не разумею. Я починаю писать на белорусской. Разумею, что мне не хапае словаў. Як ни круці, я мову родную са школьных гадоў забылася, бо жила ў Мінску, і там было вельмі цяжка размаўляць на беларускай мове мае гады. Вам, маладым, лягчэй гэта. Але пытанне такое, як вы вырашалі гэта, ну, такое вот асабістае пытанне, на якой мове пісаць пачаць? Мне хочется пісаць на беларускай, хочется пісаць на ангельскай, не хочется пісаць на расейскай, але я лепш пішу на расейскай. І паміж гэтым вось я кручуся. Як вы вырашалі гэта пытанне з самага пачатку? Вы там казалі нешта пра гэта, як вы пачыталі пісаць? Ну, я пачынала пісаць, як пісалася, падлеткам, што я там разумела, моўнае пытанне, не надта я разумела. Мне былі ўнутраная патрэба выказаць гэты боль свой, так, і я яго выказвала, і мне як бы нікому не паказвала, таму па сутнасці гэта не так істотна, на якой я мове пісала для сябе. То бок, мне здаецца, тут пытанне, оно з'яўляецца, можа быць, на якой мове для сябе пішаце, мне здаецца, гэта не істотна, ну, таму што гэта некую такую ролю адыгрывае тэрапеўтычна, можа быць, ці што. Але калі, напрыклад, людзі хацелі дзяліцца, там, друкавацца, публікавацца, то тут ужо ўзнікае пытанне. Але я жартую, але гэта не жарт, таму я стала верлібрысткай. То бок, я на расейскай мове пісала рыфму, а на беларускай я перастала пісаць рыфму, таму што мне элементарна бракавала словаў. Таму што, каб рыфмаваць цікава, трэба мець вось вакабуляр такі багаты. І, канешне ж, я яго, на жаль, цяпер няма, хаця мне падабаецца, я рабіла такую ў інстаграме рубрыку «Слова дня» са слоўніка безэквівалентнай беларускай лексікі. Вельмі класны слоўнік. І мне здаецца, вот так па слоўцу ў дзень можна адчыняць і узбагачаць паціху, але, канешне, гэта такі працэс. То бок, залежыць, напэўна, для чаго вы пішаце і чаму, і для сябе вырашыць гэта. Вось. А тады ўжо вырашаць, калі вы хочаце падзяліцца гэтым з іншымі, то іншае пытанне. Тут хутчэй дзяліцца досведам свае думкі, падзяліцца думкамі, досведам такім чынам, бо эмацыйна такой патрэбы няма. Больш нават тыя цікавосці, якія я бачыла ў жыцці, як яны ўсе зараз абмяркоўваюцца, але ёсць досвед, хочацца падзяліцца. Добра, дзякуй, Ганна. А як вы лічыце, якія складаней пісаць, рыфмаваныя ці нерыфмаваныя вершы? Ну, тут, бачыце, універсальнага нічога няма універсальнага. І я таплю за гэта, то што не трэба уніфікаваць і прымушаць там, ну, вот сказаць камусьці толькі вот так вот правільна, а так неправільна. Так добра, а так дрэнна. Бо ў нас ёсць людзі, якія там любяць табе распавесці, як ты вось мусіш пісаць. Але тут як бы мне прасцей без рыфмы. І насамрэч здараецца такое, што вершы з рыфмай, сапраўды, я калі іх нават чую, мяне все зліваецца, я не магу прасачыць думку. Мне ёсць такое ўражанне, бывае, не з усімі, але здараецца, што за рыфма, як бы, вось штосьці бывае проста напісана для рыфмы, проста словы напісаныя для рыфмы. І губляецца за імі думка. А в верлібрі ты пачынаеш шукаць вось гэта так, як яшчэ ніхто да цябе не сказаў. Вось гэтае спалучэнне. І гэта такі цікавы працэс. Так што ў мяне вось так.
Мне не складана верлібрам, а рифму складана. Дякую. Так, Мікіта. У меня такое эмігранцкае пытанне. Вы ўжо 4-й год атрымліваеце, жывяце ў Лондоне і жывяце ў англамоўнай прасторы і вучыцеся, как бы у вас яшчэ і вучоба такая менавіта creative writing. Ці адчуваеце вы, што вы неяк пачынаеце губляць нейкую сувязь? Што вы ідэнтыфікуеце сябе такой беларускамоўнай паэткай, а вы ўсё ж такі фултайм на англамоўным працуеце? Не, я не думаю, што... Ну, як? Я губляю... Гэта адзін, напэўна, з складнікаў, адна з прычын, чаму я не магу пісаць апошнія некалькі гадоў паэзію, так? Таму што моўны асяродак, ён уплывае, і калі ты мяняеш гэты моўны асяродак, а з ім ты мяняеш, в прынцыпе, сваё жыццё, то не пішацца ўвогуле ні на якой мове. Мне б хацелася заставацца, калі я буду далей пісаць, мне б хацелася пісаць найперш па-беларуску. А пасля перакладаць. Для мяне гэта супер варыянт. Я для сябе яго знайшла, таму што я ўсё адно лічу, што я найперш кажу пра тое, што рэлевантна для беларусаў, беларусак і зразумела нам. Тут хапае ўласных паэтаў, паэтак. І многае з таго, пра што яны пішуць, мне пакуль што не зразумела нават на інтэлектуальным узроўні, мяне недастаткова разумення гістарычнае некае кантэксту, сучаснага кантэксту, канфліктаў, бо нават проста Лондон — гэта ўвесь свет у адным горадзе. Я ўжо не кажу пра UK ў цэлым, так, з каланіяльным мінулым, імперыяльным мінулым, і ўсё гэта перапрацоўваецца, апрацоўваецца, і тут столькі людзей розных, яны гэты тэмп падымаюць. Палітычна тут не ўсё так гладка, і то бок, да. То бок, калі нават я на англійскай пішу, я, конечно, пішу пра некае беларускае, там, напрыклад, пра эміграцыю, у меня ёсць верш, альбо вось цяпер мы пішам з той самай латышскай паэткай пра татаў, пра нашых татаў, пра грыбы, ну, в сэнсе пра паходы ў лес, у грыбы, і пра нашых татаў. Вось такое, але я б хацела пісаць па-беларуску, працягваць. Дякую. Так, пытанне ад Еўгеніі ў чаце. Ці перакладаеце вы прозу? Ці перакладалі іншых беларускіх пісьменнікаў, пісьменніц? На сустрэчы Віктор Марціновіч пісаў, што для беларускіх пісьменнікаў гэта праблема знайсці перакладчыка з беларускай на ангельскую. Гэта сапраўды праблема. Я не перакладаю прозу, але збіраюся. Праўда, на жаль, сваю. За што часам я адчуваю віну, то, можа быць, трэба было Алеся Бяляцкая спачатку перакласці, напрыклад. Але, ну, вось так, вялікую там фікшн, я ўвогуле за фікшн не взялася, бо гэта і не мой жанр, і я думаю, што не мой маштаб, бо я рэальна ацэньваю свае магчымасці і здольнасці. Перакладчыкаў сапраўды амаль што няма. Вось як над вершамі я працую пары з маім сябрам англамоўным, носьбітам ангельскай мовы Джонам, так? Так мы збіраемся, мы падалі на грант, спадзяюся, можа быць, атрымаецца на пераклад маёй дакументальнай прозы. І таксама тады мы будзем працаваць пары. Я знайшла такі варыянт для сябе, таму што тады, в прынцыпе, я ў працэсе вучуся таксама і паляпшаю свае навыкі перакладчыцы, то бок, магчыма, калі прыйдзецца тут жыць яшчэ доўга-доўга, я дасягну некага такого ўзроўня, калі мне спатрэбіцца на англійскай мове мінімальная рэдактура носьбіта мовы, так? Але не такая паўнавартасная супраца двух перакладчыкаў. Ці адказала я на ваше пытанне? Так, дзякую. І тут у працяг, мне падаецца, у тэму ад Марыі, ваш любімы беларускі пісьменнік, паэт, хто-небудзь з іх паўплываў на вашу творчасць? Ну, вось сучасныя паэты і паэткі, калі я прыйшла ў калегіум, пачала не проста іх, я пачала і асабіста з імі знаёміцца, і чытаць іх творы. Я памятаю, што я пастаянна захлёб чытала, гэта быў Віталій Рыжкоў, гэта была Наста Кудаса, Юлія Тимофеева была сярод тых аўтарак. Гэта была, дарэчы, перакладная паэзія, у нас вельмі класная перакладная паэзія, фантастычная, там і са шведскай мовы, памятаю, і з латышскай, польскай перакладной паэзіі, я даволі шмат чытала ту ж Вяславу Шымборскую. І яна мне вельмі блізкая была.
і Ева Ліпска, так, то бок вось такі гэта быў. А з сучасных менавіта пісьменніц беларускіх я больш па паэзіі ўсё ж такі, але відавочна, што Владзімир Караткевіч, можа, ён не ўплываў на мяне як пісьменніца, але ён ўплываў на мяне як беларуску. Таму што, мне здаецца, з якой любоўю ён піша пра Беларусь. Як можна не палюбіць Беларусь прачытаўшы Караткевіча, я не ведаю, таму што я адчувала гэтую любоў, і я як чалавек вось такі чуллівы успрымала гэта все неяк всмоктвала, і оно мне перадавалася, і мне здаецца, бо ён все ж такі хоць і рамантызуе, але ён жа не на пустым месцы рамантызуе, ён бярэ ў нас нейкія рысы характару такого умоўна калектыўнага і гіперболізуе іх, так? І мы ў яго творах, мы такія, мы класныя, мы смелыя, мы такія, мы змагаемся, да? Мы не ахвяры, в прынцыпе, всякое, конечно, бывае, але такія змагары, змагаркі. І вось мне гэты дух, ён перадаўся, напэўна, і таму я заўжды такая за Беларусь, вось ўся беларуская гонар у мяне нейкі такі быў. Можа быць, любоў да мовы таксама, бо ўсё ж такі яго вельмі прыгожая мова. Так, я думаю, у нас, сябры, напишите ў чаціку, ці паўплываў на вас Караткевич. Ставьте плюсики, любимый твор Караткевича, бо на мяне дакладна. Мне вось я зараз сижу, у меня есть татуировка, ношу свое небо с собой. Это вось мой Караткевич, и свое небо я ношу с собой. Тому пишите свои гісторыі ў часіку таксама. Так, у нас у Галіна руку трымае. У мяне пытанне наконт перакладу. Вы кажаце, што вы пішаце па-беларуску, але з сябрам будзеце перакладаць на ангельскую мову. Як вы пераклад робіце? Вы пішаце на беларускай, самі потым перакладаеце, а ён рэдагуе гэты тэкст, ці як гэта атрымліваецца? Так. Вось такая праца была над вершамі, з вершамі маімі для апошняй паэтычнай кнігі. У мяне была рэдактарка, дарэчы, ЗША, паэтка таксама. Я просто, значыць, даслала ўсе мае пераклады. Так, я пераклала ўсё максімальна, як я гэта бачыла, і даслала ёй, і пасля яна там рабіла сабе нейкія пазнакі, і мы штосьці пісьмова, дзесьці мы сазвоньваліся, бо насамрэч голасам гэта заўжды больш эфектыўна і больш дакладна атрымліваецца. І яна задавала мне пытанні, каб яна магла, каб яна ўпэўнілася, што гэта там я самыя дакладныя словы сама выкарыстала, ці яна, можа быць, лічыла, што больш дакладнае слова яна спрабавала знайсці, і таму яна мне там дэталёва прасіла распавесці, што ж я тут мела на ўвазе, што я як апісваю, вось працэс. А з гэтай прозай я так ўсё сама перакладаю, і зноў жа вжывую я дасылаю там Джоні напярэдадні сустрэчы, і вось мы сустрэліся і абмеркавалі, вот просто там разам пакоі чытаем радок за радком, і тое, што яго адразу ўзнікаюць пытанні, мы абмяркоўваем. Гэта вельмі эфектыўна атрымліваецца. Разумею, дзякуй за такое, бо я так некалькі артыкулаў перакладала, і быў рэдактар, мой сябр амерыканец. І так, бо магчыма, гэта я называю гэта вольная мова, матчына мова амерыканская, і больш яна, як гэта кажуць, смачная, можна знайсці вельмі добрыя словы, якія адкажуць. Добра, дзякуй. Дзякуй, Ганна. Так, Микита. Я хотел бы вернуться троху ось назад до таго момента, калі вы сказали, што вы працавалі маркетолагам, а потым вы вырашылі, пайду пісьменствам ўсё ж таки займацца full-time, да? Як гэта адбылося, таму што гэта такое вельмі, падаецца, смелае рашэнне, таму што вы как бы гублялі такую больш-менш надзейную працу і ішлі на такое незразумела, што з гэтага атрымаецца і ўвогуле. Да? Можете пра гэта расказаць, як прыйшлі да гэтага? Напэўна, чарговы экзістэнцыйны крызіс. Мне не падабалася, мне была вельмі дзіўная праца. Так, насамрэч, там не так, каб і шмат плацілі, не тое, каб яна была супер цікавая. Я працавала інфлюэнс-менеджерам, то бок, гэта такая спрэчная ўвогуле, спрэчны такі занятак, і у мяне было даволі таксічнае працоўнае асяроддзе.
Мне просто не хацелася там быць, і я разумела, што я марную час, я там сам же ж не развіваюся, нічому не вучуся. І я вырашыла, в прынцыпе, пэўны момант, просто я вырашыла, вось год я адпрацоўваю, і я сыходжу. Ёсць такія рашэнні, які мы прымаем інтуітыўна. То бок мы інтуітыўна, все, пора, так? Вось штосьці ўнутры, просто пора. І пасля все пачынае складвацца неяк само. Прынамсі, здаецца, што яно сама. А табе трэба толькі казаць так, так і так, там магчымасцямі, якія трапляюцца, каб яно увесь пазл склаўся. І вось як я прыняла гэта рашэнне, і я тады выпадкова сустрэлася сваю сяброўку, і яна такая, вось мы там, а мы шукаем сакратарку. Я такая, а я на палову стаўкі. Я такая, а я шукаю працу на палову стаўкі. І то бок хоп, і раптоўна, я думала, што ў мяне не будзе працы некаторы час, раптоўна мне з'явілася праца, хоць і... Але вельмі цікавая была праца і важная. Вось. І, дарэчы, я і не галадала, там нейкія падпрацоўкі пачалі з'яўляюцца. То бок такое адчуванне, што проста вось калі ты прымаеш рашэнне якое сапраўды правільнае, і да, трэба трошки папрацаваць, конечно, безумоўна. Я завяла нейкі Patreon, спрабавала вось гэта. Ну, ўсё адно нейкія падпрацоўкі рабіла, каб выжываць. Але, ну, вось яно проста атрымалася. І мне такое пасля было з пераездам таксама, і вот і з гэтым нават PhD такое адчуванне, што вот проста нібыта ў цябе такі штуршок унутраны. Тым, і такая, пора. І пагнала, значыцца, такая. Альбо сышла кудысьці, альбо прыйшла кудысьці. Умоўна, то бок. Так. Дякую. А в нас є питання у чаті від Юлі. Ёсць ли у вас тэхнічны метад, у якім пішаце вершы? Як адбываецца працэс? Напрыклад, верш паслядова і амаль цалкам, ці як пазл, спачатку якія-то словы, ідэі, потым шафлінг паміж словамі, фразамі? Ну, тут я, напэўна, не вельмі карысная буду сваім досведам, таму што большасць вершаў напісана было ад натхнення. Гэта калі найчасцей прыходзіць альбо першая фраза, альбо першы радок. І адтуль пачынае разгортвацца так, яна чапляецца адно слова за слово, і пасля аказваецца, што я нават не ведаю, што я гэта хацела сказаць, што я ў выніку сказала. Хутчэй, тэхнічна я магу распавесці, як я пісала дакументальныя вершы. Дарэчы, выданні якіх падтрымалі Беларусь Амерыкі. Кніга называецца «Мы вернемся», і вось дакументальны верш – это там, дзе чыстая тэхналогія. Ну, там, нет, натхнення там няма, там хутчэй ёсць уважлівасць да чалавечага досведу і да тонкасцей гэтага чалавечага досведу і нейкі клопат пра кожную гісторыю. Што я зрабіла? Я зрабіла 20 інтэрв'ю з беларусамі і беларускамі, якія з'ехалі пасля 2020 года, і пра іх досвед папрасіла распавесці. І пасля я калажыравала проста, вось, напрыклад, я там вылучала фразы, сказы, якія мне здаваліся ключавымі, і пасля іх проста складвала іх у вершы. І перачытвала інтэрв'ю і вершы, каб упэўніцца, што я распавяла гісторыю гэтага чалавека, а не сваю, напрыклад, да, некую новую гісторыю. Вось. А так, важна, канешне, у мяне месца займае ў працэсе вершастварэння працэс самарэдактур. Гэта такі, ён з часам стаў даволі прыемным. Калі я магу там, напэўна, я стараюсь цяпер, калі яно прыходзіць, то проста напісаць всё, вось не спыняцца, бывае важна не спыняцца пакуль, вось штосьці пішацца, што заўгодна. Это можа быць плынь свядомасці, гэта можа быць нават free writing. І пасля рэдагаваннем выбіраецца тое, што, ну, каб сувязь была лагічная некая там паміж думкамі, так? Каб яно складвалася ў гісторыю, каб гэта гісторыя счытвалася па жаданні толькі мною. Вось, я выбіраю нейкія... Калі я бачу, што я напісала нешта банальнае, такое зацёртае, я гэта выключаю, выразаю. Таму што я лічу, што пасля столькі гадоў стварэння паэзіі я ўжо не магу сабе дазволіць сказаць нешта банальнае, што, на жаль, насамрэч, я думаю, што ў выніку блакуе мяне увогуле часам штосьці пісаць, да? Таму што ўжо чакаюць сабе шэдэўр, а шэдэўры яны ўвогуле рэдка з'яўляюцца. Можа быць, я ўжо все свае шэдэўры напісала.
Як так. Дякую. Микита? Да, у меня такое ще питання, якраз трохи нагадали. Ось ви казали, що магчыма часткова блок, тому що чекаеце себе шэдэўр. Было ли такое, вось, калі вы выкладаеце верш, не ведаю, Фейсбуке, яшчэ дзе, што верш, які вось вы не думалі, што ён асаблівы, але ён атрымлівае такі добры вельмі водгук ад чытачоў. А верш, які вы думалі, што вось ён адакладна зойдзе, ён асабліва так ніяк не атрымаў ніякай рэакцыі. До речі, да, і літерально недавно такое було. Я була у Грузії амаль 2 тижні, і я взяла з собою такий нотатничок у вигляді поштовок. Кожна сторінка – як поштовка. Я вирішила, що я підману свій так мозг і уявлю, що це скетч поштовки при гэтым, да? Що, ну, вот думаю, скетч – це ж нічого складаного. Коли ти малюєш скетч, ти не плануєш створити шедевр. Я подумала, я підману так свій мозг і зроблю так з віршами. І буду кожен день у Грузії просто писати ось такий скетч-вірш. І сапраўды пісала, але гэта ўсё ж такі, напэўна, не пра нататнік, а пра Грузію, бо не я адзіная заўважаю, што людзі там зноў пачынаюць пісаць вершы. І я думала, для мяне гэта былі проста такія рэфлексівы, іх не было нічога асаблівага, мне здавалася. Проста рэфлексіі пра пражыты дзень, і што я бачыла там, пра што я думала. І раптоўна людзі вельмі так рэагавалі прыязна на гэта. Зазіралі, чыталі, пісалі мне каментары, што ім там адгукнулася і гэтак далей. Такого насамрэч даўно не было, таму што, мне здаецца, такога няма нават са старымі, з большасцю маіх старых вершаў. А тут здавалася такія простыя, нічога там супермудрагелістага няма. А вось яны людзям, аказваецца, зашлі. Яны ж такія спакойныя вельмі, бо я, калі толькі пачынала пісаць, я ўварвалася правакацыйна даволі са сваімі вельмі яркімі эмоцыямі, нястрыманымі, паэтычнымі, так? І гэта абсалютная супрацьлегласць таму, як я пачынала, з чаго я пачынала. Было нечакана. Але вось ёсць такі адзін верш. Я, то бок, ведаю, у мяне ёсць умоўныя хіты. Ёсць адзін верш з 20, уже, напэўна, ці 20-м, ці 21-м годзе я напісала, і ну, я не думала, што ён так зойдзе людзям, але вось ён таксама адгукаецца, і, мне здаецца, дагэтуль. І не толькі ў Беларусі, а, ў прынцыпе, многім, хто ў некай падобнай да нас сітуацыі знаходзіцца. Дякую. А можа быць, дарэчы, я прачытала б гэты верш, пакуль памятаю. Так, цудоўна будзе. Адзіны каментар скажу, вось Ганна ўзгадвала пара «Мы вернемся». Ён ёсць на сайце онлайн-кнігарні «Літарка», гэта амерыканская кнігарня, вельмі хутка замаўляецца, таму вось там і я, і Наталья, заснавальніца «Літаркі», кінулі спасылкай, пераходзьце, замаўляйце, чытайце. Так, і будзем удзячныя, калі пачытаеце нам штосьці. Файна, а я не ведала, што на «Літарцы» прадаюцца. Файна, як. Так, гэты верш, ён нават апошні ідзе ў кнізе, бо ён такі... Ну, вось вы мне скажыце, адгукаецца он ці не. Потым раскажам, як мы выжылі, як змаглі, што нас вяло на вуліцу, што вяртала дадому, за каго мы запальвалі свечку штовечар, пра летапісы нашых жыццяў у лістах зняволеным, як, ідучы дадому, здывалі вочы на вокны, баючыся не далічыцца, хто насамрэч перамагаў у нашых снах, і куды мы сыходзілі па начах, замест таго, каб кахацца. Як прыгожа. Так, Мікіта сэрцайка ставіць таксама. Дзякую вам. Добры, пішыце, калі яшчэ ёсць пытанні, калі не, дык мы, можа, перайдзем да чытання верша, але вось якраз у чаціку пытанне ад Ганны. Якая стадыя напісання вершаў вам больш падабаецца, а якая самая цяжкая, калі такія ёсць, канешне? Самае прыемнае, гэта калі прыходзіць той самы першы радок. Гэта ні з чым не параўнальная такая радасць і шчасце. І вельмі прыемна завяршаць. На дзіва прыемна рэдагаваць, самарэдагаваць таксама праходзіць. Вось
праз гэта ўсё, што там напісала, і адчуваць, што я магу, што я дасягнула такога некага ўзроўню для сябе ўласна, што я магу штосьці выкідаць, штосьці мяняць месцамі, ад чагосьці, ну, проста як бы адпускаць, без не трымаючыся за кожнае слово, за кожную фразу, што гэта ж мае дзеткі, так? Ёсць такі выраз kill your darlings. Ну, то бок, што я вось магу не чапляцца, а ўжо так прафесійна як бы на гэта глядзець і бачыць, што спрацуе для гэтага верша, што не спрацуе. І што проста піхаць все, што мне прыйшло, і гэта не абавязкова насамрэч, што гэта не заўжды на карысць верша, так? Вось гэтым я, напэўна, нават ганаруся, можа быць. Я люблю працэс. Так, дзякуй. Дзякуй за адказ. Ганна піша, а мне вось такое пытанне ўзнікла. У нас была літаральна нядаўна сустрэча онлайн-кніжнага клуба ЗША. Ну і мы там абмяркоўвалі Бахарэвіча, мы чыталі, але вось такая была агулам думка, што ў нас беларуская літаратура вельмі беларускацэнтрычная. Вось які твор ты не вазьмі, мінулы ці сучасны, заўсёды ці сам аўтар штосьці там пра Беларусь, ці мы нават заўсёды параўноўваем з сітуацыяй у Беларусі. Ці будзе калісьці ў нас, вы верыце, такі момант, калі беларусы проста будуць пісаць фантастыку ці штосьці, і гэта не будзе адгукацца болем, і мы заўсёды параўноўваць з чымсьці. Што зусім няма хіба? Ну як? Ну таму што нам столькі трэба ўсяго апрацаваць, столькі досведаў апрацаваць, столькі прыжытага намі і не прапрацаванага, і не прагаворанага, і не адчутага, што пакуль мы гэта не зробім. Гэта вось як з асабістай, калі, напрыклад, нешта траўматычнае здараецца, так? І вось бывае, ты проста як бы тебе трэба пра гэта гаварыць, і пакуль ты не, знаеш, ты не выгаварышся і не вылееш гэта канчаткова, немагчыма ссунуцца і там далей рушыць. Вось, таму мне здаецца, гэта натуральна. Не тое, каб нам дазвалялі, не тое, каб мы лёгка і проста маглі ўвесь час гаварыць. Нічога, што нас як бы стагоддзям проста затыкаюць, і нас насамрэч працягваюць затыкаць. І я не, а чаму мы не можам пра Беларусь гаварыць? Мы што, некія горшыя за іншых, ці што? Мы не вартыя цікавасці, увагі. Гэтыя все там, вялікія літаратуры мяне ўвогуле крыўдзіць на нейкім асабістым узроўні, так? Вось гэтыя, таму што я тут гэта адчуваю, пастаянна, асабліва там руская, великаруская літаратура. Вот мы все адно чытаем рускую літаратуру. От пісьменнікі ж нічым не вінаваты. Ну, то бок, і людзі проста думаюць, што акрамя Дастаеўскага і Толстога больш няма у каго не то што з таго рэгіёна ўвогуле, да, чытаць. Гэта такая лухта, канешне. То бок, чаму б нам не пісаць пра сябе? Я не бачу в гэтым праблемы. І я ўпэўнена, в прынцыпе, што ёсць нейкія абстрактныя больш кніжкі, напісаныя беларускімі аўтарамі і аўтаркамі. Можа быць, не па-беларускай, я не ўпэўненая, бо я даўно ўжо не чытала. Зато ёсць пераклады. Пераклады на беларускую мову рознага абсалютна кшталту прозы вельмі шмат. Там ад мумітроляў да цяпер Стывена Кінга, да там класікі. І мне здаецца, што, в прынцыпе, гэта таксама частка цяпер, беларускай літаратуры, хоць мы яе не напісалі, але мы яе пераклалі. Гэта значыць, што так, у нас ёсць кантакт са светам. У нас ёсць адчуванне і разуменне, што мы і пра гэта хацелі пагаварыць і падумаць проста, мы не напісалі, да нас напісалі, а мы пераклалі. Таксама чаму не? Такі абмен культурны. Так, але ж беларусы ўсё роўна знойдуць параўнаць. Увесь сусвет чытае Гарры Поттера, як Гарры Поттера фантастыку, а беларусы адразу паралелі ўсе праводзяць. Адкуль мы ведаем, як все чытаюць Гарры Поттера? Мы ж не можам... вось такі ў нас боль. Пакуль мы яго не прапрацуем, мы не будзем рухацца наперад. Я б дала нам час. І не была б да нас строгая, так, а рэальна была б мякчэйшая і дала нам столькі часу, колькі нам патрэбна на гэта. Дзякуй. Так, Алекс, трымаю руку. Алесь, я не ведаю, ці гэта пытанне да вас, але вось захацелася спытацца, вы казалі пра тое, што хацелі прачытаць свой першы верш. Я вось слухаў Хадановіча пра 3 розныя версіі самой музыкі Якуба Коласа. А навошта перапрацоўваць свае першыя вершы, свае першыя, не ведаю, творы,
Ці гэта заўважаеш нейкія тэхнічныя хібы, ці новыя думкі з'явіліся, хочацца штосьці па-новаму сказаць, штосьці не так, як раней казаў. Можа, у вас такога жадання ніколі не было? Дзякуй. Не, мне такога няма. І мне хутчэй чыста па-чалавечы цікава, як я пісала, якім быў мой першы. Ну, то бок, гэта як прасачыць ўсё гэта вялікае падарожжа, якое я прайшла ад 13 гадоў да 35, так? Як паэтка. І не для таго, каб яго, напрыклад, там перакласці на беларускую мову і прадставіць свету, вы глядзіце, які я верш напісала ў 13 гадоў, а чыста для сябе. Так я не вяртаюся, напэўна, да сваіх вершаў. Ну, просто хтосьці лічыць, а часам можна, напэўна, знайсці некую такую вельмі каштоўную штосьці ў сваіх старых, допустим, нататках і апрацаваць і перапрацаваць. Але гэта можа быць проста для сябе. Мы ж таксама людзі, ну то бок, калі нават я кажу, што я прафесійна займаюся літаратурай, паэзіяй, ну гэта так все адно вельмі умоўна, таму што пішаш ты з некага ўнутранага досведу все адно. І я не перастаю быць чалавекам са сваёй гісторыяй, са сваімі эмацыйнымі патрэбамі. Наадварот, мне як бы важна заставацца з сабой у кантакце і з гэтай уразлівай часткай сябе, і з дзіцячай часткай сябе, так? І з той часткай сябе, якая не мела ўсяго гэтага досведу. І адчуваць, і заўважаць весь, як я сказала, весь гэты доўгі вялікі шлях, які пройдзены, каб, можа быць, часам нават убачыць, бо бывае, у нас жа такі, мне здаецца, это нацыянальны рыс, это сіндром самазванца, так? Цяжка прыняць свае поспехі. І мне тут, тым ліку, цяжка прыняць, што там я пра свае вершы магу часта меркаваць і казаць, што вось гэты класны верш толькі таму, што іншыя людзі, много людзей, звычайна, так сказаць, што гэта класны верш, ці падабалі гэты верш, ці нейкі далі мне зваротную сувязь станоўчую. І тады я такая, добра, тады гэта добры верш. Ну, таму што для сябе якая розніца, мне не трэба для сябе вырашаць, добры гэта верш ці не. Мне, ну вось, гэта стае пытанне толькі, калі яно выносіцца да людзей. Вось. Дзякуй за пытанне. Алесь, адказалі на ваше пытанне? Добра, тады, сябры, калі пытанняў няма, мы ўжо гадзіну размаўляем, можа, перайдзем да любімай часткі вершы. Пачытайце нам. Давайте я пачытаю вершы. Можа быць, я з гэтай дакументальнай кнігі пачну. І дзякуй вялікі, дарэчы, за Беларусу Амерыкі за падтрымку яе. Кожны верш тут названы іменем чалавека, які ці якая распавядалі сваю гісторыю. І вось гэта верш называецца Аліна. Доўга, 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 доўга разбілася сэрца матулі. Доўга, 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 доўга плакалі на плячы. Цёмнае зімовае неба, няўтульныя ліхтары, ноч, снег, цемра і лес. Ці не задорага гэта? Плакалі, плакалі, плакалі з сяброўкай, з маімі былымі кветкамі, у маім былым пакоі, у маім былым горадзе. Плакала маё былое жыццё. Першыя 10 дзён рубіла дровы. Жах, тугу, боль. Абдымала пса. Жах, тугу, боль. Збірала ў лесе. Жах, тугу, боль. Гатавала ежу. Жах, тугу, боль. Люблю выратоўваць са сметніка самоту. Жах, тугу, боль. Няма сілаў. Ёсць мары вярнуцца. Матывацыяй для гэтых вершаў сталі на той час вельмі актыўныя дыскусіі, абвінавачванні в соцсетках, в основном в Фейсбуку. Гэта такая вельмі ўдалая для гэтага платформа.
чамусьці пра тое, як добра уладкаваліся, як добра жывуць тыя, хто з'ехалі з Беларусі пасля 20-го года і увось не зьмуць, так? Як жа ім там цудоўна, а я бачыла адваротна. Я яшчэ была сама ў Беларусі ў гэты час. Вось. І з трыпутніка давайте што-небудзь не палітычнае. Хаця я кажу, што на ўсё палітычнае в пэўным сэнсе. Я у сваіх вершах часта пра бацькоў пісала. І пра адносіны з бацькамі я працавала гэты досвед. Гэта верш пра маму, маме напісаны быў, напэўна, ён годзе 19. І вельмі цікава, які зноў жа шлях я прайшла ўнутраны. Я больш так не думаю, як я пісала. Я цяпер бачу, што я была даволі жорсткая, некая несправядлівая да мамы. Але я пакінула гэты верш у кнізе, каб распавесці, што я так больш не думаю. Але я і дзеля апошніх 2 радкоў. Я прачнулася слабая і хворая, з адным жаданнем, каб са мной паляжаў пяшчотна хтосьці, хто не хоча мяне трахнуць. Перабірала сябровак, сяброў, неабходных, жаданых. Мама. Прыехаць і легчы ёй пад бачок. Яна была б самай шчаслівай, але я не магу. Бо калі я хварэла, яна правярала тэмпературу і давала таблеткі. А не клалася побач, а не спявала мне, не плакала разам са мной і не прасіла: даруй, дачушка, што мяне не навучылі пяшчоце. Гара і цень гары, мой цень і цень ад ценя. Так і іду праз лес, баючыся ўсяго: карчоў, слізкіх вусеняў, таго, як дрэвы размаўляюць. Нібыта гэты свет заўжды круціўся вакол мяне. Нібыта карані пасярод сцежкі растуць адно, каб я праз іх упала і падала ўсю дарогу. А мох на дрэвах не расце, каб мне не быць арыенцірам. Чаго яшчэ чакаць ад ценю, што ідзе па цёмным лесе? Мне здаецца, гэты верш такі адказ на пытанне пра што ж мы ўсё пішам пра сябе, каб вось не быць ценем, мне здаецца, так? Каб такі зразумець, хто ж мы насамрэч і чаго мы хочам. Тут зноў пра бацькоў, пра дзіцячыя травмы. Пра каханне не буду чытаць. Вот радыяцыя. Трышчаць храсткі, калі я расхінаю рукі. Пусціць цябе, баляць калені, бегчы за табой. Твая свабода сягае далей за маю забруджаную паэтыку. Я выпраменьваю любоў, абцяжараную плутоніем. Пакінь мяне маім хваробам. Шукай нерадыеактыўнае ў лоне. Гэты верш называецца Аміра. Аміра — гэта імя дзяўчын. Я калісьці, гэта быў, напэўна, год 2015, я вярталася з моладзевага абмена з Балгарыі праз Польшчу, Варшава, Цярэсполь, Брэст. Я прыехала ў Брэст об 11 ночы, і мне не было квітка да Мінску, і наступны цягнік, аказваецца, быў толькі 7 раніцы, то бок мне трэба было ночь на вакзале. І вось на выхадзе з касы да мяне падышла дзяўчына ў платку, то бок так пакрытыя валасы, выкладала яна цалкам як мусульманка. І запытала мяне, ці яна магла б мне дапамагчы. Я кажу, ну не, мне просто трэба ночыць на вакзале. Она такая: ой, я недалёка жыву, калі хочаш, можаш пераночыць у мяне. Я такая: так, хадзі. І вось мы размаўлялі паўночы, і звалі першапачаткова Даша, абсалютна наша беларуская дзяўчынка, якая, напэўна, гадоў 19 тады было, яна прыняла іслам. Таму што яна на той момант, на той час знайшла вам адказы, якія... Было такое шалёнае жыццё,
Але несчастная яна відавочна была, і вось яна знайшла нейкія адказы. І праз некалькі гадоў мы сустрэліся з ёй зноў у Мінску, і аказалася, што яна за гэты час паспела выйсці, абрацца шлюбам з мусульманам, пажыць з ім у Касабланцы і, на шчасце, сысці развесціся з ім. І вось тут гэта можна лічыць мой першы дакументальны верш, бо я распавядаю яе гісторыю. Ты плакаў толькі аднойчы, калі я зламала твае акуляры. А смяяўся са мною всяго 2 разы. Я не памятаю, чаму раптам стала так светла, нібы мне падарылі сонца. Толькі мне. Яно маё. Я плакала праз дзень, потым штодня. Мне пякло, калі яечня шкварчала на патэльні, калі гарачы чай выліваўся на рукі, калі твая маці не верыла ніводнаму майму слову. Я плакала кожную 3-ю ноч. Пасля тых 3 хвілін без святла, калі ты дазваляў мне зняць адзенне, што хавала складкі на жываце. Іх магло б расправіць дзіця, але да тваёй згоды заставалася 10 кіло маёй вагі. Душа галасіла, бы цётка з цэнтральнага рынка Касабланкі, што твой тавар самы лепшы. Я не верыла ёй, але зноў і зноў яго набывала. Пра то, як цяжка выйсці з сузалежных стасункаў. А вось гэты цёплы верш. Іх мала, але яны ёсць. Называецца... Насамрэч цікава, у гэтай кнізе беларускіх вершаў няма назваў, а англамоўных вершаў ёсць. Бо зноў жа, мне здаецца, што нам шмат зразумела, а англамоўнай аўдыторыі трэба часам дапамагчы, і назва можа дапамагчы ім. Мне хочацца запомніць вас нутры. Пакуль вы слухаеце мой верш на мове шолаху. Пра мора, што я абхапіла бы кіта. Пра тое, як пад вечар хвалі замалёўваюць бераг. Як сонца распальваецца ад любові да свету. Пакуль я намацваю ў ім слабіну. Пакуль я вырашаю чайкавыя спрэчкі і чытаю 1000 раніц, над морем засынае сонца. І мурашы па скуры мяне казычаць. І скура мора цеплейшая за маю. Вандроўныя птушкі аблізваюць вусны рыбін. У рыбін раты салёнае ад маўчання. І неба было напісана для перакладу. І я так хачу запомніць вас знутры. А можна толькі вершы, ці трошкі прозы можна таксама? Давайте і прозу. Так, хацелася б вельмі, вось гэта кніжка non-fiction, да, калі я выйду на волю. Я вельмі люблю Все я люблю. Кожны досвід, весь, просто кожная гісторыя важная. Але я асабліва люблю чытаць яго іншым людзям, таму што для мяне распавядае, паказвае, як на нас уплываў 20-й год і гэтыя арышты, ўсё, пра што мы прайшлі, асабліва на жаночы досвід. Але гэта будзе на расейскай, таму што гэта кніжка на беларускай, на расейскай, в залежнасці ад таго, на якой мове мне людзі распавядалі свой досвід. Во-первых, у меня появились подруги. У меня вообще с женщинами не то, чтобы отношения ладились. Даже к феминизму я относилась, я такая, я люблю сильных мужчин, мужественность, властность, и вот это все. И это не очень как бы вписывается в понятие феминизма. Ну, то есть я, естественно, и за то, чтобы женщины были равноправными с мужчинами и все такое, понятное дело. Но и при этом мне с собой нужен какой-то маскулинный тип. У меня всегда такие были отношения с женщинами. Но я не то, чтобы им доверяю. Мне сложно раскрыться. Мне даже вот физически бывает сложно прикоснуться к женщине. В плане того, что я чувствую себя не в безопасности. Вот, например, когда я с мамой, и она пытается меня обнять, то для меня это всегда огромный стресс. И мне хочется, чтобы это скорее закончилось. А тут, конечно, вся эта революция заставила посмотреть на женщин совсем по-другому. Потому что
На самом деле, можно сказать, что они ее сделали. Мы были очень сильными, очень смелыми. И я думаю, что многие женщины в этой революции узнали про себя много нового. Я, например, не знала, что я такая смелая. И я не знала, что могу вытерпеть вот такое, что произошло со мной. Я не знала, что я способна защищать мужчину. Не знала, что способна броситься за любимым человеком, которого забирают. Я не знала, что я так могу. Оказалось, что я могу. И оказалось, что женщины такие классные и тоже могут. И ну, в общем, это было приятным открытием. Ты до этого головой это можешь понимать, но вот в этой революции я это почувствовала. Я почувствовала, наконец, что такое женская солидарность. И это было важно. Ось. Магу яшчэ адзін верш прачытаць таксама дакументальны, але з іншай кніжкі такой вось «Вызвалі або бяжы», які Дзіма Строца выдае. Я, калі яшчэ была ў Беларусі, я хадзіла па судах і падтрымлівала палітвязняў. І час ад часу я таксама як бы занатоўвала там у вершах, у форме верша, вось што я там назірала. Гэты верш з 22 лютага 21 года судны над Віктарам Бабарыкам. Душна, як у гандлёвым цэнтры. Лічбы, агучаныя з матэрыялаў справы, становяцца ў ланцугі салідарнасці. Сонца амаль такое ж цёплае, як у чэрвені, Светка. Яго не выклікалі, але яно тут. Першы абвінаваўца гадзіну ідзе па пустэльні. Вады ў яго застаецца памачыць мікрафон другому абвінаваўцу. У судовай залі душна, як у аўтазаку. Даты, зачытаныя з матэрыялаў справы, становяцца ў ланцугі салідарнасці. Абвінаваўца агучвае даты, лічбы, часам прозвішчы, без аганьку. Жаліцца. На гэта я марную сваю маладосць. Ціхар на задняй лаве бярэ ў рукі тэлефон, каб напісаць маме, але не можа ўспомніць, што еў на сняданак. Я хочу напісаць верш пра чалавека, які перавёў кожную лічбу гэтай справы з долараў і еўра на беларускія рублі па курсе Нацбанка. Сонца прышмыгнула ў вузел гальштука, у пятлю гузіка, тэчку пад нумарам. Нават анучу над галавой сакратаркі хіліць на сон. Лічбы і даты выходзяць на праезджую частку пад сцягамі сонца. Спадзяюся, ён гэты верш прачытае аднойчы. Дзякуй вялікі. Не ведаю, як астатніх. У мяне былі перыядычна мурашы па руках. І адразу, ведаеце, такое жаданне з'явілася, што у мяне таксама зараз шмат всякага болю і з бацькамі, і з Беларусю, што вось скончыцца сустрэча, я хачу пайсці і напісаць верш. Так што дзякуй вам вялікі за натхненне. Дзякуй. Дзякуй вялікім, для мяне гэта вельмі важна чуць. І я хацела сказаць, гэта, канешне, такая рэклама, але я думаю, не так шмат беларускіх кніг выходзяць з англійскай мовай. Там гэтая кніжка «Reboard», яна прадаецца ў ЗША. Калі вы хацелі б, каб хтосьці ў ЗША чыталі беларускія вершы, яны не беларускамоўныя людзі, вось гэта можна здзейсніць. І я ведаю, што людзі часта скептычна ставяцца да вершаў, але там ёсць вершы, которые пасля 20-го года, 20-м пасля напісаны, і там ёсць і вельмі жорсткія такія рэчы, то бок, якія вельмі добра апісваюць, што з намі адбывалася. Ёсць верш, які, калі ў голасе чытаю, займае 10 хвілін, гэта дакументальны верш, гісторыя дзяўчыны, якая з сваім хлопцам пайшлі ў цэнтр Мінска 9 жніўня, і яна пасля 4 сутак правяла на Крэсціна і бачыла, і сама пражывала, і бачыла ўсе гэтыя катаванні. І вось, то бок, гэта вершы ў тым ліку, якія даволі добра апісваюць, што з намі адбываецца. Вось. Так, дзякуй. Тут людзі пішуць, што так, мурашы, болі, шмат эмоцый. Дзякуй вялікі. Моцныя ўражанні ад вашых твораў. Так, прыемна было пазнаёміцца. Так, водгукі. Заходзьце на сайт Ганны, чытайце там вершы, набывайце кнігі і распаўсюджвайце беларушчыну ў Амерыцы, ці ў любой краіне, дзе вы знаходзіцесь, дзе б вы не былі.
Дзякуй усім. Дзякуй вялікі вам за сустрэчу, за пытанні, за размову. Для мяне гэта вельмі важна.